Усе бацькі ў свеце робяць адну рэч, але не ведаюць, што яе растлумачыў беларус. Уявіце, дзіця вучыцца ездзіць на ровары. Спачатку вы трымаеце яго за сядзенне, потым крыху падстрахоўваеце, а пасля адпускаеце і дзіцё едзе само. Здавалася, што б тут такога, але менавіта гэты прынцып амаль 100 гадоў таму апісаў ураджэнец Оршы Леў Выгодскі, які нарадзіўся ў 1896 годзе. Ён заўважыў вельмі простую рэч. Чалавек лепш за ўсё развіваецца тады, калі побач ёсць нехта, хто дапамагае зрабіць наступны крок. Мы белорусы! Не робіць усё замест цябе, а менавіта дапамагае. Тебе хорошо? Да. Сёння гэтую ідэю ведаюць як зона бліжэйшага развіцця. Гучыць адначасова проста і складана, але менавіта гэтая ідэя зрабіла Выгодскага адным з самых уплывовых псіхолагаў 20-го стагоддзя. Выгодскі быў адным з першых навукоўцаў, хто прапанаваў глядзець на дзяцей з асаблівасцямі развіцця не праз іх абмежаванні, а праз іх магчымасці. Ён лічыў, што галоўнае не ізаляваць чалавека, а дапамагчы яму знайсці сваё месца ў грамадстве. Для 1920-х гадоў гэта была сапраўдная рэвалюцыя. Леў Выгодскі памёр ад туберкулёза, пражыўшы ўсяго 37 гадоў, а праз 2 гады пасля яго смерці ў СССР фактычна забаранілі педалогію, навуковы кірунак, з якім было цесна звязана яго імя. На доўгі час яго працы проста перасталі выдаваць. Усё змянілася недзе ў 1970-х. І сёння яго ідэі выкарыстоўваюць настаўнікі, псіхолагі, лагапеды, педагогі, трэнеры і шмат хто яшчэ. Просто нагадаю, што Орша гэта не толькі самы крымінальны горад і радзіма Владзіміра Караткевіча, гэта яшчэ і радзіма Льва Выгодскага, які ў свой час зрабіў рэвалюцыю ў псіхалогіі. Ну гэта топ. Падабаечкі сюды.